Заходячы ў лес, многія наўрад ці звяртаюць увагу на пакрытыя лішайнікам дрэвы і ўсыпаныя трутавымі грыбамі пні, а мох успрымаюць як проста падсцілку пад нагамі. Так, яны не ўражваюць яркімі колерамі, але варта прыглядзецца да іх мудрагелістых форм і узораў, да фактуры, падобнай на каралы. Все эти живые существа, наши соседи, которые давным-давно появились на планете Земля, живут рядом с нами и в городе, и в лесу, и на лугу, практически во всех природных средах, и на которые мы не обращаем внимания. Поэтому наша выставка именно для того, чтобы мы увидели их красоту, необычность. Асноўная частка экспазіцыі, больш за 120 грыбоў-трутавікоў, сабраны ў нацыянальным парку Белавежская пушча вядомым вучоным Паўлам Міхалевічам. З мікалагічнага пункта гледжання пушча з'яўляецца самай каштоўнай лясной тэрыторыяй Еўропы, дзе сустракаецца каля 3000 відаў грыбоў. 46 видов новых для сусветной науки выявлено на территории парка за апошние годы. Одна из основных функций Национального парка Беловежская пуща – это и экологическое просвещение населения в том числе. Поэтому мы, в принципе, с пониманием отнеслись к предложению областного краеведческого музея организовать у них выставку мхов, лишайников и грибов. Тем более у нас есть огромная база, коллекция, которую создали микологи еще в советское время. Каля 50 разновидностей имхов и лишайников, якія представлены у экспозиции с коллекции Брэсцкага университета імя Пушкина и самого краязнаўчага музея. Акрамя того, специально для выставы супрацоўнікі музея ўзялі з наваколля Брэста живые экспонаты, якія уважліва даглядаюць и поливаюць. Усё для того, каб можна было побачыць усе фарбы лясных прыгажуноў. Минимума достаточно в плане экологического образования мы о своей стране и о своем регионе, к сожалению, не знаем. И эти выставки, они помогают познакомиться с богатством нашего края. Убачыць лясных невідзімак, звярнуць увагу на іх дзіўны разнастайны свет у абласным краязнаўчым музеі можна да 17 снежня. Людмила Салдзіна, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».